Азіяцкія карціны, дзе часта малююць дэкаратыўныя воблакі, менавіта такія асацыяцыі ў мяне ўзнікаюць, калі я на них гляджу. Таксама асноўныя басаножкі на высокай шнуроўцы выглядаюць проста ўзрушальна. Асабліва мне падабаецца абцас, на ім адлюстраваны львы-ахоўнікі. У азіяцкай культуры гэта вельмі моцны і сімвалічны вобраз, які звязаны з аховай, уладай і дабрабытам. І што асабліва цікава, такія статуі традыцыйна ўстанаўліваюць толькі парай, бо яны сімвалізуюць адзінства двух энергій, інь і янь. Таму мне здаецца вельмі сімвалічна, што тут мы бачым менавіта пару абутку, на мой погляд, гэта неверагодна крутая дэталь. А яшчэ хацела паказаць вам, як выглядаюць бірузовыя басаножкі на ножцы лялькі і ў параўнанні з асноўнымі басаножкамі на высокай шнуроўцы. Калі шчыра, абодва варыянты выглядаюць проста шыкарна. І мне нават цяжка выбраць, якія падабаюцца больш. А я залатыя ногі з залатой лускай увогуле выглядаюць раскошна і ідэальна дапаўняюць увесь образ. Таксама я проста не магу не паказаць вам яе шыкарныя рукі. Калі шчыра, гэта проста сапраўдны твор мастацтва. Колькасць дэталяў і прапрацоўка тут проста неверагодная. Таксама вельмі дэталёва выкананы сонцаахоўныя акуляры. Вы толькі паглядзіце, якія яны прыгожыя. Асабліва мне падабаюцца элементы натхнення азіяцкай культурай. Выглядае ўсё гэта проста цудоўна і вельмі стыльна. У вас прайшло ўсяго некалькі секунд, а ў мяне на гэта пайшло значна больш часу. Я доўга спрабавала прымерыць на ляльку ўсе аксесуары і падабраць для яе найлепшы варыянт вобразу. Таму цяпер вы бачыце яе фінальны варыянт, у якім яна застанецца ў маёй калекцыі. І на мой погляд выглядае яна проста цудоўна. Пасля гэтага я пачала прыбіраць свой стол і складаць усе аксесуары назад у чамадан, і тут я нарэшце звярнула ўвагу на інструкцыю, якую, мабыць, усё ж такі варта было пачытаць адразу. Аказваецца, з гэтай шафай чамадана можна гуляць, выкарыстоўваць яго як частку дэкарацыі і нават размясціць у калекцыі разам з лялькай. І калі шчыра, выглядае гэта ўсё вельмі прыгожа. Так што разабрабы не дурні і ўсё прадумалі і недарма дадалі гэты шафа-чамадан. Аказваецца, з ім можна яшчэ доўга іграцца і выкарыстоўваць яго як частку экспазіцыі для лялькі. Тут я ўжо спрабую размясціць усе дэталі ўнутры, і калі шчыра, выглядае гэта сапраўды вельмі крута. Для сваёй калекцыі я хутчэй за ўсё яго не пакіну, бо ў мяне і так вельмі мала месца для такого вялікага аксесуара. Але для фотаздымкаў гэта проста знаходка. Лялечка на яго фоне выглядае неверагодна прыгожа. І ўвогуле ўсе аксесуары ў гэтай калекцыі гэта не проста цацкі, якія будуць збіраць пыл, у іх ёсць цалкам практычнае прымяненне. Напрыклад, гэты шкаф-чамадан ідэальна пасуе для перавозкі лялькі з аднаго месца ў другое. У яго можна скласці ўсе рэчы, аксесуары і захоўваць усё ў адным месцы. Таму калі шчыра, гэта не толькі прыгожая, але і вельмі практычная лялька.